Мы собрались для того, каб успомніць сапраўднага майстра беларускага слова Пімена Емельяновича Панченку. Мы редко задумываемся, як много значит у духовном житті правдивое и таленовитое слово. А хіба была б такою, як ёсць наша Беларусь, без творчасці Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максима Богдана, калі б Пімен Панченка не вигукнув вось гэтыя непаўторныя. Тут у лечыцах сэрцы лечацца, і ў добрушы добра жыць. Задушэўная песня рэчыцы можа кожнага заваражыць. Люты, шодры на сіні мароз, сакавік з сакатаннем і сокам непаўторных вясновых бяроз. Пімен Панченка нёс жыццядзейнае святло не толькі сваімі творамі. Ён быў надзіва абаяльны, добры чалавек, з сінімі смяшлівымі вачыма, мяккімі беларускімі валасамі і глухаватым, зусім нетрыбунным голасам. А знаёмячыся з творчасцю паэта, не перастаеш адчуваць, што ён ва ўсім беларус. Так непадзельна і па-сыноўняму ён адданы бацькоўскаму краю. Так любіць ён мову роднага народа. Думаецца, калі б ён пра фронт не напісаў болей нічога, дык адных гэтых радкоў хапіла, каб з такой яркай канкрэтнасцю выразіць усю пакутніцка-гераічную сутнасць мінулай вайны. Злостно сказал: «Уставай, пехота, мы не на пляже, а на войне». И лег на змеиные скрутки дроту, и 200 солдатских запыленных ботов пройшли по его спине. Не он, а другие и шли в атаку, кидали гранаты у блиндажи, кололи фрыцев, полили танки и стяг перемоги вздымали ранком на завоеванном рубежи. А ён свои кости з ржавых колючек своими руками без стогну отдер, звалился на травы, и стало болюча и травам, и росам, и ветром гаючим, что прилетели с Валдайских озер. Закат дзядоў палохаў іх ахрыплы голас танка, трывожыў іх журботны ем худоў. Яны не плакалі бяссоннымі начамі, калі ад бомбаў неслі іх у склеп. І словы першыя, якім іх навучалі, былі пра немцаў, пра вайну і хлеб. Зацікнуць бітвы, вораг будзе знішчаны,
І дзечак прычакае таго дня, калі з-пад воблака ўпадзе на пепялішчы, як цёплы дождж, густая цішыня. Нясмела з хат яны ў поле выйдуць, каб першы раз спакойна ў жыцці палюбавацца родным краявідам, паслухаць звон рачулкі ўтрысці і пах лугоў. Гаёў красой любуйся. І ўсё ж іх сэрца задрыжыць не раз. Ім здасца самалётам першы бусел, пажарам здасца першая зара, лагодны гром за дальнюю дубровай напомніць ім пра жах бамбардзіровак. І часта-часта у чыстыя іх сны урывацца будуць галасы вайны. Тебе юнакамі лічым у сябе юнакамі, а цяжкія лічбы гадоў пераспелымі жалудамі ападаюцца стукам на дол. Колькі, дружа, табе за 30, мне прагрукла 27. Самы раз бы цяпер пахваліцца добрым пудам салідных паэм. Ды паэм напісаў я немнога, бо на лёс мне гэтак судзіў. Не па рыфмах, а па дарогах у паходных калонах хадзіць. Ні з адным я пагутару горадам, сёл, дарог і вятроў не злічыць. Я свой лёс і надзею гордай з лёсам арміі нашай злучыў. Толькі ў памяці крыху парыюся, зашумяць між маіх радкоў тэгеранскія кіпарысы за вушніцамі маладзікоў. Хоць няма ні часіны спакойна, гул вайны на зямлі не сціх. Гэта шчасце сумленным воінам па зялёнай планеце ісці. А з паходу дадому вярнуся пры сваіх гераічных сяброў, пра сузор'е зямных гарадоў раскажу дарагой Беларусь. А далей сівзна ляжы дыму, нас ад старасці будуць лячыць. Што ж тады, а сябе і тады мы юнакамі будзем лічыць. Пімен Панченка пакінуў нам каштоўную друкаваную спадчыну. Сярод шырока прадстаўленай сённяшняй экспазіцыі першая публікацыя паэта датаваная 34 годам. Гэта значыць, што яму было ўсяго ж 17 гадоў. Выклікаюць цікавасць таксама і кнігі з дароўнымі надпісамі Пімена Панченкі беларускім пісьменнікам, падрыхтаваны матэрыялы з асабістага архіва пісьменніка. Сярод іх узоры творчых рукапісаў, дакументы біяграфічнага характару, фотаздымкі, віншавальныя адрасы. Цікава, што малады паэт, яму было 21 год, і вось адразу першая кніжка паэта, такая вот упэўненасць. Ну, калі яго пыталіся, чаму менавіта упэўненасць, у чым ён такі быў упэўнены у сабе, ці, ну, як ён сказаў, у жыцці, у тым, што все будзе добра і все так, як пачалося, яно будзе вельмі добра складвацца. Правда, канешне, напрыканцы жыцця, калі вы паглядзіце, пачытаеце яго там апошнія вершы, вы будзеце бачыць такого ж чалавека, які прайшоў праз шмат якіх нягод і шмат якіх думкі яго нараджаліся ў яго. Ён вельмі клапаціўся пра беларускую мову, вельмі шкадаваў, што яе можна ўбачыць, дарэчы, вельмі такая, як кажуць, сучасны такі стан, як ён казаў, што дзе можна бачыць беларускую мову, ну, ў беларускіх класах, так, беларускія настаўніцы, на рынке, недзе ў глубінцы там і на пісьменніцкіх сходах. Здаецца, што нейкім чынам сумна, але, ну, такі сучасны стан. А гэта вось тое, што, як кажуць, прыжыццёвае. Тое, што, можа быць, ну, сам пісьменнік таксама бачыў вось такую менавіта кніжку. На выставе мы паставілі, вы можете таксама паглядзець. Ёсць пераклады Пімена Панченка на розныя мовы. Гэта і ангельская, французская, армянская, нават грузінскасці. Ён, канешне, у гэтым плане знакаміты, вывучаны. Яго вельмі любяць, паважаюць, цытуюць і вывучаюць дасюль. Это, конечно, зразумела. Я хотела вам только, знаете, что показать? Ну, для меня, как для библиотекаря, это была так самая такая незвычайная справа. Я читала, когда я был вершем, взяла такие сборники Панченко, да, просто тоже покажу. Нашла тут такую титулку, записку от некой девчонки. Неким нащадками она покинула, напевно, написала. Эту книжку читала Юляша 9 Г. Да. А тут на зворотном боку тут написано «Someday эго». Так что, ну, вось для нас гэта, як кажуць, магчыма, калі-небудзь гэта будзе вывучацца, так як і наш аддзел рэдкіх кніг і рукапісаў, яны вывучаюць усе надпісы уладальнікаў, так, хто гэтай кнігай валодаў, хто яе чытаў, пазначаў нейкія цікавыя подпісы. Ну, вось гэта, канешне, рабіць нельга, але вось наша дзяўчынка
Яна тут у нас усё поподписывала, про што гэта вершы. Там про народ, там про працу сялян, там про яшчэ. Подказывала. Так. Ну, ось як гэта Подказка. так, нейкае замілаванне такое выклікала, тому што, напэўна, яна чакала, што гэту кніжку яшчэ нехта возьме і такую пакінула запіску стала. Все, поглядите все документы, почитайте, поглядите, який почерк был у нашего письменника. И пропоную вам взять то, что вам сподобається. Магчыма, гэта будзе нейкі адказ на ваше пытанне, магчыма, гэта будзе нейкі невялічкі прогноз ад дядькі Пімена на гэты год. Спадзяюся, што ён будзе трапным. Загадать некое свое ожидание, след поднимается, сбылось. Свет безмерный, без перебоев, сердце мое. Цудоўна. У канверце знаходзіцца цытата паэта, узятая з гэтых дзённікаў. Аднак змяшчаецца яна тут не ў цэласным, а ў раздробленым выглядзе. Ваша задача па маёй камандзе хуценька раскрыць гэтыя канверты і скласці суцэльнае выказванне паэта. Каманда, якая правільна і хутчэй за ўсіх справіцца з заданнем, і будзе пераможцай. Прачытайце, што у вас атрымалася. З 10 дурняў аднаго разумнага не знаю. Зараз мы проверим, ці правильно вы склали. Ну, амаль. Молодцы. И другая наша команда, что у вас атрымалася? Поэзія «Сповідь веку» пропущена праз уласнае сэрца. Вельмі добра, молодцы. Хоць крышачку пазней, але таксама вы справіліся з гэтым заданнем. Зараз яшчэ два канверты. Тут ужо трошачкі так складаней будзе для вас. Так, якая у нас? Выцягвайце вы першыя. Калі ласка. Итак, 1, 2, 3, пачынаем. Страшно мне застаться не в сердцах, а на болтливых языках. Вось так замудрив наш Пімен Панченко. Що атрымалася у вас? Кожна сусідчина хоче заглянути в твоє око, як у окно. Кожны хоча заглянуць у твоё око, як у суседчына акно. Вось так. Ну і все роўна вы малайцы. Так, а цяпер прапаную вам яшчэ одну такую міні-гульню. Але спачатку запытаюся, ці верыце вы у сувязь чалавечага характару з рысамі твару, постаццю і гэтак далей. Верыце ці не верыце? Не верыце. А вось беларускі дзіцячы пісьменнік Эдуард Скобелеў верыць. І вось, што ён зазначыў аднойчы, калі першы раз сустрэўся з Піменам Панченкам. Перад вами на экране зараз будуць прыведзены ўспаміны Эдуарда Скобелева, які ўпершыню, як я ўжо казала, сустрэўся з Піменам Панченкам. Вы даведаецеся, якая сувязь была заўважана пісьменнікам, калі адгадаеце прапушчанае слова. Якая каманда адгадае хутчэй, та і будзе пераможцай. Итак. На што ж звярнуў увагу Эдуард Скобелеў при сустрэчы з Піменам Панченкам? У моих паперах захаваўся дакладны запіс пра першую сустрэчу з Піменам Емельяновичам. Нейкія ўрачыстасці праходзілі ў тэатры імя Янкі Купалы ў пачатку 70-х гадоў. І там мяне прадставілі знакамітаму паэту. Рукі. Молодец. Вялікі молодец. Менавіта на рукі звярнуў увагу Эдуард Скобелеў пры сустрэчы з Піменам Панченкам. Ён крыху, запэцканы чарнілам, не святочны, змяты і стары.
Мне яго дзяўчынка падарыла у спякотнай, шчодрай бухары. Там ішло ўсё па рытуалу, но плошча шчырасцю гула. Ты ў баку маленькая стаяла, ростам ты па сэрца мне была. Боже мой, якім сияннем вочы ў малой засялі мне ў адказ. Успаміны я перабіраю, свеціць вачаняты мне здалёк, і часцей цяпер я пазіраю на дзяцей, заціснутых у бок. Адгрымела ноччу навальніца, тушак пазванчэлі галасы, і пяюць на стола до сініцы, пэўна, упіліся ад расы. На ялінах росных зор мільярды, дурнап'яну гаркаваты пах, і арэхаў наліўныя ядры. Крышацца так смачна на зубах. Я напшастаў ценісты арэшнік, змок увесь, але знайшоў, з думкай пра яе, зусім не грэшнай, пару запаветных спарышоў. Хоць ніколі ў прымхі ён не верыў, проста для забавы ўзяў. А ўсё ж, калі стукнуў да яе ў дзверы, скаланула радасная дрож. У яе пакоі вокны насцеж, і сама, як раніца была. На, вазьмі сабе спарыш на шчасце. Ціха засмяялася, взяла і тут жа раскусіла. Дзякую, браточак, шчасце ёсць. На вяселле хлопца запрасіла. Будзеш у мяне найлепшы госць. Не быў ён госцем на вяселле. Па начных дарогах, без дарог, ён хадзіў ля пожняў і аселец. Боль хацеў развеяць і не мог. А праз год яна яго спаткала выпадкова. Ці то ён яе. Ля вачэй маршчынкі, шчасця мала. Муж гультай, бадзяецца ды п'е. Прызнавацца сорамна і горка. Як тады аслепнуць я магла? Сумным жартам скончыла гаворку. Шкода, што спарыш не зберагла. Вось і ўся гісторыя, а можа, гэта толькі першая з дарог. Нездарма яе так устрывожыў ціхі сказ хлапца, а я з дарог. Стань ля Прыпяці, любуйся, прыхаваўшыся ў лазе. Чорны бусел на адной стаіць назе. Я люблю буслоў і белых. Дык скажы, чаму? Чаго? Вінаваты і нясмела пазіраю на яго. Ну, вядома, гэта рэдкасць. Ну, вядома, гэта госць. Успаміны колюць едка. Іх звяла людская злосць. Пра сініц пісаў і чаек, і пра жураўліны свіст. Гэты бусел незвычайны, як ад продкаў нашых ліст. Што са мною парабілі вы, таемныя паслы? З песні чорныя рабіны, з казкі чорныя буслы. А вяртаўся дамоў, ярка засвяціла сонца, злятае жоўтае лісце, і амаль фізічна адчуваю, як з мяне злятаюць гады, месяцы, тыдні, гадзіны, хвіліны. Ніколі не адчуваў так глыбока сваёй злітнасці з прыродай, з людзьмі, з горадам. А неба высокае і чыстае, як хораша жыць, хадзіць, пісаць вершы, чытаць кнігі. Не ўмеем мы па-сапраўднаму цаніць аднойчы дадзенага нам жыцця, радавацца кожнаму дню, кожнай хвіліне. Вось гэты, іменна гэты дзень не паўторыцца ніколі. А мы яго прапускаем, амаль не бачым з-за пустой мітусні, дробнай зайздрасці, рэўнасці, бытавых турбот. А калі не перажыць такі дзень, не перахвалявацца, не парадавацца, то і ў паэзіі будзе агульшчына, след мітусні і нічога глыбокага. Варта зрабіць акцэнт на тым, як гэтае сэрца умела быць удзячным кожнаму, хто быў здольны на праяўленне чалавечнасці, маральнай прыстойнасці ў жыцці. Той дзень прапаў і страчаны навекі, калі ты не зрабіў таго, што мог, калі не паспрыяў ты чалавеку, не шчыры быў, зманіў, не дапамог. Той дзень збяднеў, зліняў на сотню радуг і попелам пасыпаны сканаў, калі не падзяліў з суседам радасць і больш за дзень узяў ты чым аддаў. Той дзень лішэй завянуў пустацветам,
Калі ты 5 хвілін пашкадаваў, каб дзецям паказаць куточак свету, і хараство людзей, і дрэў, і траў, той дзень зусім закрэслены табою, калі ты раўнадушна абмінуў бяду чужую, пабаяўся болю, абразу хама моўчкі праглынуў. Пазней старэць пачнеш самотна ў хаце, і будзеш скаргі гневны кідаць нам. Не мы, жыццё табе даўгі заплаціць за раўнадушча, вінаваты сам. Мы не плюем на дружбу и на працу, нам без тревог не зберагчы жыцця. Сябры, давайте будем хвалявацца за всех и все. Я не святы, хоть и не сквапны злыдзень. Даруйте, калі часам быў глухі, ці чалавека грубасцю пакрыўдзіў. Грахі мае, бясконцыя грахі. Калі за лета не ўбачу жыта, зраблюся хворым, зраблюся хворым. За мною тое, што перажыта, стаіць з дакорам, стаіць з дакорам. Дубоў вялікасць, бярозаў светласць, в зялёным дыме, в зялёным дыме. И свет адметны, час прыкметны. Мы молодые, а что засела ў сэрцы кволы? Шасо дзяцінства, шасо дзяцінства. А тая песня и матчин голос у полі чистым, у полі чистым.